Белсаті навіны, коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова, вітаю і пачынаем. Святлана Ціхановская працягвае візіт у Фінляндыю. Там праходзіць міжнародная канферэнцыя «Хельсінскі дыялог па Беларусі». Учора Ціхановская сустрэлася з кіраўніцтвам Фінляндыі. Яна правяла перамовы з прэм'ер-міністрам, міністркай замежных справаў і спікерам парламента. Абмеркавала арганізацыю праграмаў рэабілітацыі для былых палітвязняў і іх сем'яў, спрашчэнне легалізацыі для беларусаў, вялося між іншага і пра стварэнне групы за дэмакратычную Беларусь у парламенце Фінляндыі і далучэнне да працы міжнароднай кааліцыі групаў сяброў Беларусі. Інфляцыя ў Беларусі ударыла па гародніні і садавіне, паведамляе Нацыянальны статыстычны камітэт. У лідарах падаражэння Менская і Градзенская вобласці. Гэтак больш за ўсё падаражэлі агуркі. У снежні ў параўнанні з лістападам іх цана вырасла амаль на 30%. Таксама ў лідарах белакачанная капуста, вінаград, салодкі перац, таматы, цыбуля. Агулам гародніна падаражала за месяц больш як на 18%, садавіна амаль на 7%. Тацяна Севярынец на волі. Маці палізняволенага палітыка Паўла Севярынца выпісалі са шпіталя. Цяпер яна ў дома да суда. Губазік затрымаў Тацяну Севярынец 9 студзеня. Прычыною сталіся нібыта падпіскі ў Фейсбуку. У сераду спадарню Тацяну даставілі ў шпіталь праз праблемы з ціскам. Калі адбудзецца суд, пакуль невядома. Злучаныя Штаты Амерыкі і Вялікая Брытанія нанеслі ўдары па хусіцкіх аб'ектах у Йемене. Гэта першая атака на краіну, што сталася адказам на атакаванне групоўкаю камерцыйных караблёў у Чырвоным моры. На гэтых кадрах відаць, як вайсковыя самалёты вылятаюць з авіяносцаў у моры. Знішчальнікі «Тайфун» вылятаюць з Кіпру. Хусіцкія атакі ў Чырвоным моры прывялі да блакавання аднаго з найважнейшых у свеце гандлёвых шляхоў. Каб абараніць марскія зносіны ад узброеных апалчэнцаў, ЗША ініцыявалі міжнародную кааліцыю «Прасперыці Гардзіан». Аднак йеменскія паўстанцы працягнулі абстрэлы, не зважаючы на гэтыя захады. Беларускую вакцыну ад каранавіруса ў масавую вытворчасць. Гэтак распрацаваны айчыннымі навукоўцамі прэпарат плануюць выпускаць у аб'ёме да 4 мільёнаў дозаў штогод. Пра гэта дзяржаўнай прэсе паведаміў генеральны дырэктар прадпрыемства «Белвітуніфарм» Сергей Бальшакоў. Цяпер на прадпрыемстве, што раней займалася вытворчасцю імунабіялагічных прэпаратаў для жывёлаў, вылучылі асобны паверх пад вытворчасць вакцынаў ад COVID-19. Вакцыну зарэгістравалі ў канцы 2023-го. Распрацаваць жа айчынны прэпарат у, цытата, найкарацейшыя тэрміны загадаў Лукашенко ў сакавіку 2021-го. У траўні навукоўцы прадэманстравалі першы ўзор вакцыны, падобны да кітайскага прэпарату «Сінафарм» і расійскага «Ковівак». Міністэрства аховы здароўя аднавіла патрабаванні да складу аптэчак, у тым ліку аўтамабільных. Гэтак з пераліку сродкаў прыбралі нестэрыльныя бінты, раствор йоду, эластычны бінт, вату, лейкапластыр у катушках. Затое дадалі перакіс вадароду, ізатэрмічную коўдру, перавязачны пакет і медычныя пальчаткі. З поўным спісам можна азнаёміцца ў пастанове 178 ад 23 лістапада на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Змены набылі моц сёння, аднак камплектацыя аптэчак паводле старых правілаў дазволеная да канца года. Крама нізкіх цэнаў і вялікіх праблемаў. Пажылы жыхар Кобрану набыў светлафоры яйкі, а на касе заўважыў, што адно з іх пабітае, ды папрасіў замяніць. Адмовілі. А за напісаную скаргу у пенсіянера пачаліся праблемы з міліцыяй. Як паведамляе наша Ніва, на мужчыну склалі адразу 4 пратаколы. За абразу, дробны крадзеж, дробнае хуліганства і распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Праз адсутнасць складу правапарушэння справы спынілі, але толькі праз 1,5 месяца. Новую схему тэлефонных махляроў і яе выканаўцаў выкрала міліцыя Віцебску. Злачынцы прапануюць перадаць хабар, каб следчыя не заводзілі справы. В Октябрьский РОВД Витебска обратилась 66-летняя пенсионерка и рассказала, что ей позвонил неизвестный, который, представившись следователем, сообщил, что ее родственница попала в ДТП и стала его виновницей. Для решения вопроса о невозбуждении уголовного дела он потребовал передать деньги через курьера. Женщина продиктовала свой адрес, после чего передала пакет с вещами и денежными средствами в размере $3400 США таксисту. Через пару минут пенсионерке позвонила сестра, которая сообщила, что с ней все в порядке, никакого ДТП не было. Найперш удалося затрымаць таксоўца, які даставіў грошы ў інтэрнат гарадка. Там затрымалі 18-гадовага студэнта, які меўся перадаць грошы хаўрусніку, а той бы ўжо перавёў суму ў крыптавалюту і даслаў замоўцам. Яго таксама затрымалі. Іншых саўдзельнікаў схемы шукаюць. Гарачая страляніна. У Гомлі на вуліцы Сасновай загарэўся цір. Пажар пачаўся сёння раніцай. Аб 11-й служба МНС атрымала сігнал і выехала на месца. Прычыну здарэння высвятляюць.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з намі.